У траўні нямытая бульба мае права каштаваць не больш, чым рубель 10 копеек. Морква рубель 40 копеек. Максімальная лютаўская цана на яблыкі 3,47. Ад гэтага месяца да ліпеня кошты на сацыяльна значныя тавары і паслугі могуць вырасці не больш, чым на 1,9%. Вызначыла Міністэрства антыманапольнага кіравання і гандлю. Другая кропка росту ад ліпеня-жніўня до конца года. Цэны могуць вырасці яшчэ на 3,4%. Што праўда, март настойвае, каб агулам за год рост не перавышаў 5%. А як жа анансаваная Романом Галоўчанкам формула справядлівага росту цэнаў? То есть уйти от прямого регулирования цены по позициям достаточно широкого спектра, перейти в режим ценовых коридоров. Аналітычная сістэма аналіз цэнаў на аснове штучнай інтэлігенцыі мелася атрымліваць усю інфармацыю пра тавары і цэны ў рэальным часе і адсякаць спекулятыўныя надбаўкі. Чыноўнікі, аднак, засталіся пры рэгуляванні цэнаў пастановою 713. Чаму? У компаний нет уже той возможности повышать доходы теми же темпами, как в прошлом году. То есть люди действительно начнут очень сильно ощущать этот рост цен, и тот рост доходов, которого добились чиновники в прошлом году, он просто будет съедаться инфляцией в этом году. Этого чиновники допустить сейчас не могут. Вызначальным для сённяшняй палітыкі цэнаўтварэння аказаўся паказнік, у якім урад летась не дасягнуў запланаванага росту. Это экспорт. Несмотря на то, что объем поставок вырос на $1 700 миллионов или на 3,5% ниже, чем ставилась задача. Как вы помните, это было 107,6%. У выніку маем дысбаланс у вонкавым гандлі таварамі. Завозім у Беларусь на 13% больш тавараў, чым прадаем за мяжу. Без адмены санкцыяў гэтая розніца будзе нарастаць, дрэнна ўздзеяць на курс рубля і ціснуць на цэны імпартных тавараў, кажа эканамістка Аліса Рыжыченка. Рэальныя даходы насельніцтва таксама сёлета не могуць расці ў тэмпах мінулага года. Это искусственно созданный рост доходов. Он обусловлен в первую очередь даже скажем так, не решениями сверху вниз, да, что вот доходы должны расти, а тем, что на рынке труда сформировался огромный дефицит. И чтобы удерживать кадры, работодатели вынуждены повышать зарплаты. И, соответственно, в следующем году, да, такой возможности финансовой уже нету, тем более в условиях ограничения цен. Рэгуляванне цен на гэты момант знізіла маржу некаторых прадпрыемстваў да 1%. Запасу на рост заробкаў няма. Дадаюць цяжару на запашаныя арганізацыямі крэдыты. Вяртаюць, якія згодна з графікам, далёка не ўсе. Але ў гэты канкрэтны момант станоўча выглядае індэкс спажывецкай упэўненасці, які вылічваюць эксперты даследчага цэнтру Бэрок. Роўна 26% рэспандэнтаў лічаць, што эканамічная ситуация полепшилася, столькі ж, что погоршилася. 34% сообщают о том, что изменений больших не произошло. Что касается оптимизма и взгляда в будущее, то около 30% сообщают о том, что экономическая ситуация улучшится. И только 19% говорят о том, что она ухудшится. Згодна з прагнозамі незалежных экспертаў, інфляцыя на нерэгуляваныя тавары сёлета будзе двухзначнаю. Зрэшты, і на некаторыя рэгуляваныя харчы таксама. Гэтак летась, нягледзячы на абмежаванні, тая ж бульба вырасла ў цане амаль на 31%. Юлія Цяльпук, Белсат.